Могилёў рыхтуецца да дня моладзі, распачне насычаную праграму свята прыгажосці міс Могилёў 2016. Конкурс пройдзе 20 чэрвеня ў 18:00 на сцэне Палаца культуры вобласці, а 26 чэрвеня магілёўчан і гасцей горада запрашаюць прыняць удзел у маштабным маладзёжным фестывалі «Могилёў – горад дабрыні». Пройдзе ён на пляжы на рацэ Днепр. Пачатак у 16 гадзін. Святочны велапрабег у рытме горада 2016, а таксама танцавальны марафон. На спартыўных пляцоўках пройдуць спаборніцтвы па пляжнаму футболу і пляжнаму валейболу, а на пляцоўцы «Свет весялосці» будуць установлены атракцыёны для самых моцных, смелых і спрытных. А падчас фестывалю пясчаных фігур можна будзе стварыць сваю унікальную скульптуру. Шматлікія мерапрыемствы фестывалю «Могилёў – горад дабрыні» будуць насіць не толькі забаўляльны, але і дабрачынны фармат. Напрыклад, тут будет працаваць пляцоўка дабрачыннай дапамогі дзецям «Рабі дабрыню» і валанцёрская пляцоўка «Добрыя рукі». Дарэчы, завершыць фестываль святочны феерверк.